Многія мерапрыемствы ў аддзеле ЗАГС пачынаюцца з экскурсіі па новым будынку. Не парушылі гэту традыцыю і для навучэнцаў маладзечанскага медкаледжа. Кіраўнік установы Інна Ахполова адзначыла, што ў наш горад прыязджаюць рэгістраваць свае шлюбы пары са сталіцы і суседніх рэгіёнаў. Тут адбываюцца таксама і ўшанаванні сем'яў юбіляраў, паказала будучым медыкам залы грамадзянскіх абрадаў. А дыялогавая пляцоўка распачалася з аповеду навучэнкі каледжа Аліцыі Кулес пра традыцыі і звычаі, якімі суправаджалася беларускае вяселле ў нашых продкаў. На жаль, многія элементы гэтай значнай падзеі ў жыцці кожнага чалавека ўжо зніклі ці забыліся, але ёсць энтузіясты, якія імкнуцца ўзнавіць лепшае з часоў мінулых. В общежитии нашего колледжа создан проект «Заховываем традиции, створаем будущее». Там мы с учащимися колледжа участвуем в мероприятиях, в которых вспоминаем традиции, одеваем одежду народную, поем песни народные. В наших театральных постановках мы упоминаем такие праздники, как Рождество, встреча весны, Пасха. И там мы упоминаем обряды наших предков, которые имели очень глубокий смысл, чтобы вспомнить и знать их ценность. У розныя эпохі шлюбна-сямейныя адносіны будаваліся па-свойму. У Беларусі сёння назіраецца тэндэнцыя ўступлення ў шлюб бліжэй да 30 год. Жанчыны ў большасці сваёй сумяшчаюць і дамашнія клопаты, і работу на прадпрыемствах і ва ўстановах. Але ж ёсць яшчэ і духоўныя складаемыя стварэння сям'і. Пра хрысціянскія традыцыі шлюбу расказаў святар, адказны па сувязях з грамадскасцю маладзечанскай епархіі, бацька 7 дзяцей Яўгеній Саўчук. Важно помнить, что венчание – это не просто красивая церемония и не чудесная таблетка всех невзгод и неудач. Таинство венчания способствует становлению истинной любви и семейного счастья только в том случае, если супруги с чистым сердцем и верою просят Божьего благословения на брак, призывают Бога в свою жизнь и ведут сообразную этому жизнь. Вы перед людьми заявили, что теперь вы единое целое. Мало того, вы решились на то, что и перед Богом, и ангельским миром заявили, что вы единое целое. Так вот, дальше останется соответствовать этому. Выбор спадарожніка жыцця – крок адказны, але ж не бывае людзей абсалютна падобных ва ўсім. Таму падчас сумеснага жыцця сем'і вучацца і падтрымліваць адзін аднаго складаныя перыяды, і знаходзіць кампрамісныя рашэнні і ўмець прыняць пункт гледжання другога чалавека. Словам, сям'я – гэта не толькі прыемныя адносіны у канфетна-букетны перыяд, але і будні. А як закласці трывалую аснову шлюбныя адносіны, як навучыцца не толькі браць, але і аддаваць, гэтыя і іншыя сітуацыі удзельнікі дыялогавай пляцоўкі разглядалі разам з псіхолагам Аленай Камісарук. І нівоннае пытанне ад моладзі да спікераў мерапрыемства без адказу не засталося. Алла Маркелова, Алексей Андраевский, МКТБ.